Прывітанейка, сябры, добры дзень усім. А ў нас сягоння вось такая пагодка. Мяцеліца, каўзеліца, завявае, засыпае ўсё. Сапраўдная зіма. Са снегам і марозамі. Раніцой было -10, зараз 8 градусаў мароза. І каб крышачку падняць усім настрой, мае даражэнькія, я для вас пачытаю гумарэску самадзейнай паэтэсы ушацкай Валерыі Міхно. І называецца яна «Абжора». Паслухайце, калі ласка. Гатуе цётка Міхаліна галушкі кожную гадзіну, наладзіць і адразу ў рот. У цёткі стаў круглець жывот, наліўся зад, нібы гарбуз, трашчыць на галаве картуз, ёй не сагнуцца, не абуцца, на ложку не перавярнуцца. І не жыццё яе, а гора, аж стогне цётачка Абжора. Спіна зрабілася гарбатай, ёй вузкай стала нават хата, у шыркі цётка пад 2 метры, дыхнуць замала ёй паветра. Ох, паміраю без пары! Дапамажыце, дактары! Парадаў ёй не дам багата. Сама ты, цётка, вінавата. Усім жадаю хорошага і удачнага дня, мірнага і спакойнага, нягледзячы на пагоду. З найлепшымі пажаданнямі, Гануся з Беларусі. Калі ласка, беражыце сябе і сваіх блізкіх, асабліва у такую пагоду. Пакуль, сябры, да новых сустрэч!